Ведаеш, акадэмік даражае з кожным месяцам. Кошт усё вышэй і вышэй. Не ведаю, можа, электраэнергія падскочыла ці яшчэ што. Не ведаю, як плаціць буду. Ну, я сам часамі задумаюся, ці не збудаваць сферу Дайсона. Збудаваць што? Пра што ты? А вось гэта добрая тэма для пяцігвілінкі. Сфера Дайсона. Што ж гэта такое, сёння абмяркуем мы тут, у нашай праграме. Увогуле, сфера Дайсона гэта такая канцэпцыя, я б сказаў, фантастычная, не? Калі вакол сонца мы можам збудаваць штосьці, што будзе проста ўсю энергію сонца забіраць і перадаваць нам сюды на зямлю. Як гучыць? Гучыць неверагодна. І што цікава, нават сам стваральнік канцэпцыі сферы Дайсона прызнаўся, што узяў натхненне, скажам так, з фантастычнага апавядання, што як бы вельмі добра апісвае рэальнасць гэтага аб'екта. Але тым не менш выкарыстанне ў яе крыху больш, чым толькі атрыманне электраэнергіі з зоркі. Таксама сфера Дайсона разглядаецца як магчымая патэнцыйная плошча для засялення нейкімі жывымі істотамі. Відаць, як бы вы ствараеце такую абалонку вакол зоркі, і на гэтай абалонцы нехта можа жыць. З больш цікавых спосабаў выкарыстання існуе таксама тэорыя, што на сферы Дайсона можа быць пабудаваны, скажам так, кластер вылічальных машын, які створыць пэўную віртуальную рэальнасць, у якую будуць перанесены свядомасці, не ведаю, жыхароў нейкай вельмі прадвінутай цывілізацыі. То бок, як ты бачыш, выкарыстанняў у сферы Дайсона мноства. Але як табе здаецца, ці рэальна яе пабудаваць? Канешне, не. Я думаю, тут не варта сябе падманваць. У нас на зямлі рэсурсаў не так шмат, каб нават там, не ведаю, лятаць да іншых планет проста кожны дзень. Вось, а тут мы кажам пра збудаванне нейкай сферы вакол сонца, то бок вы уявіце ўвогуле дыяметр сонца. Ён вялізарны. Калі так, каб вам для параўнання, гэта давайте возьмем футбольны мяч, пакладзем яго на цэнтр нейкага стадыёна, а вы пасля возьмеце нейкі бісер і там, не ведаю, на апошні рад пойдзеце гэтага стадыёна і станеце там з гэтай бісеранкай. То бок вось вам, калі ласка, добрая прапорцыя. То бок спачатку нам трэба будзе назбіраць гэтых рэсурсаў, пасля іх неяк даставіць да сонца, што таксама, як вы можаце з гэтай аналогіі стадыёна пабачыць, што гэта не так-то ўж і проста, а пасля гэта яшчэ і збудаваць там, у космасе, вакол сонца. Я яшчэ чуў, што уласна маса гэтых рэчываў, патрэбных для пабудовы, будзе параўнальна з масай Юпітера. То бок гэта хіба бадай што не наш фармат пакуль што. Ох, Так, ну, а паверце, Юпітер, ён не маленькі. гэта праўда. І сфера крытыкуецца не толькі за гэта, таксама як бы яе канструкцыя прызнана вельмі нетрывалай, асабліва калі гаворка ідзе пра цэльную сферу вакол сонца, як бы з-за розніцы прыцягнення на розных палюсах сонца, як бы канструкцыя так ці інакш будзе зруйнавана праз некаторы час. Канешне, варта зазначыць, што сфера Дайсона гэта, уласна, не толькі сфера, ёсць таксама іншая канцэпцыя, як, напрыклад, кола шырокае вакол сонца ці рой нейкіх аб'ектаў, скажам так, міні-сонечных панелей, якія будуць цалкам акружаць зорку. Але, як вы можаце зразумець, гэта не тое, каб значна больш выканальна. Але я таксама чуў, што сфера Дайсона выкарыстоўваецца ў сувязі з парадоксам Фермі. Можа, ты, як інжынер, ведаеш крыху больш пра тое, што гэта? Калі казаць менавіта пра гэтую сувязь парадокса Фермі з сферай Дайсона, то ён гучыць прыкладна так, што калі існуюць нейкія цывілізацыі па-за намі, то яны ўжо, напэўна, збудавалі сферы Дайсона. Праблема толькі ў тым, што мы не бачым такія сферы, таму выснову можна зрабіць хіба такую, што мы адны, але вось, ну і вось, уласна, гэта і парадокс. Бо тэарэтычна, як бы, ведаеце, космас, ён вялізарны. Сусвет, ён проста амаль бясконцы, а можа і бясконцы, хто ведае. Але нічога падобнага мы не бачым. То бок пытанне, ці мы адны, ці ўвогуле нікому не прыйшла такая ідэя збудавання чагосьці такого? Не ведаю. Мяне здзіўляе, як ад коштаў электраэнергіі мы перайшлі да абмеркавання адзіноты ў халодным далёкім сусвеце. Але хіба так эпізоды пяцігвілінкі выглядаюць, і мы ўдзячныя за тое, што вы іх па-ранейшаму глядзіце, падпісвайцеся і ставіце падабайкі. А з вамі была пяцігвілінка, фантастычна-футурыстычная сфера Дайсона, і мы з вамі развітваемся. Пакуль.